Добры вечар, прывітанне, вельмі прыемна, дзякую, калі ласка. О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мне вельмі прыемна вітацца з вамі. Зараз у мяне цудоўны настрой, спадзяюся, і ў вас таксама. Салют усім! Прывітанне, даражэнькі Топа. Цёма, а што з табой? Топа, калі ты не супраць, давай, калі ласка, разам што-небудзь пагуляем. Пагуляем? Давай. А ў што? Выбірай, даражэнькі Топачка, што табе больш падабаецца. Цёма, а чаго ты на мяне так дзіўна глядзіш? Прабач, Топа, але я вырашыў гаварыць як мага больш ветлівых слоў. Па-беларуску гаварыць будзеш? Пакуль што па-беларуску, але пасля я вывучу ветлівыя словы на іншых мовах. Чакай. Цёма, а як я зразумею, што ты на замежнай мове ветлівыя словы гаворыш? Ну ты здагадайся, гэта не складана, проста уважліва глядзі і запамінай. Цікава, цікава. А якія ты замежныя ветлівыя словы ведаеш? Ну, пакуль не шмат, але ж я вельмі стараюся. Так, мерсі. Вось, мерсі. Усё. Цёма, ты лепш чытай свае слоўнікі ветлівых слоў дзе-небудзь у іншым месцы. Гэта яшчэ чаму? А таму, што ты адразу вельмі разумным пачынаеш выглядаць. Ой, дзякуй, а я такі ёсць, між іншым. А мне патрэбен стол для гульняў, а не для тваіх слоўнікаў. Топа, калі ласка, будзь так ласкавы, свае гульні лепш перанясі куды-небудзь, а я павінен слоўнікі раскласці. Дзякуй, Топачка, мерсі баку. Што? Мерсі баку, гэта па-французску дзякуй. Слухай, ты нешта так многа слоў пачаў гаварыць. Ну і правільна, трэба як мага больш ветлівых слоў казаць, тады ўсе будуць дзякаваць табе і ў прыклад ставіць. І чым больш такіх слоў, тым лепш? Ну, я лічу, што так. Тады і я буду гаварыць усе ветлівыя словы, што ведаю. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Добры вечар. Дзядулечка. Ой, калі ласка, праходзь. Будзьце так ласкавы. Ой, калі ласачка. І сядайце, калі ласка. Дзякую, мае даражэнькі. Сядайце, сядайце, дзядулечка. Можа, вам чайку? А можа, вам казку пачытаць? А можа, патанчыць? Дзякую, сябры мае, але я хацеў, каб вы Дзядулечка! Ну? А мы вас зараз забаўляць будзем. Ой, дзякую, але чаму вы такія? Якія такія? На сябе не падобныя. Усё дзякуй, калі ласка. О, мы цяпер так заўсёды будзем гаварыць. Чым больш ветлівых слоў, тым лепш. І мы яшчэ паспрачаемся, хто з нас чэмпіён па ветлівасці. О, чэмпіён, кажаце? Менавіта так. А толькі вы чэмпіёнамі ніколі не станеце. Як так? Дзядулечка, растлумачце, калі ласка. Ці будзеце вы так ласкава расказаць, што да чаго, калі ласка? А мы будзем вельмі вам удзячны за ваше тлумачэнне. Калі ласка. Всё, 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 цішэй, калі ласка. Ну, добра, калі ласка, толькі мы не разумеем, чаму нам чэмпіёнамі ніяк не стаць. Адкрыю вам сакрэт. Хто на самой справе ветлівы, той ніколі не будзе лічыць, колькі ён ветлівых слоў за дзень вымавіў. А як жа тады зразумець, што чэмпіён па ветлівасці? А мне здаецца, што чэмпіён той, хто больш гучна ветлівае слова вымаўляе. Ну, це ж не галоўнае, галоўнае колькасць. Паважаны дзядуля Дабрадзей, хто з нас правільна гаворыць? Вядома, я. Не я. Ай-ой, які мае даражэнькія. Вы зусім забыліся на ветлівасць. Ой, прабачце, мы больш не будзем спрачацца. Толькі адкажыце, хто з нас правы? Ні Цёма, ні Топа, ніхто не перамог у гэтай спрэчцы. Чаму? Таму што галоўнае ветлівыя словы гаварыць ад усёй душы, а ціхім голасам ці гучным няма ніякай розніцы. А колькасць такіх слоў мае значэнне? Скажу вам, што ветлівая асоба такі падлік не вядзе. І чаму? Таму што кожнае ветлівае слова чароўнае. Быць такога не можа. Ого, яшчэ як можа. Ой, такое чароўнае, як у казках. Амаль што, самі праверце. Вы дзякуеце сябру за дапамогу чароўным словам «дзякую». І што ў адказ? У адказ сябар дорыць вам сваю усмешку. І праўда, сапраўднае чараўніцтва атрымліваецца. А што адбываецца, калі мы гаворым «прабачце»? О, калі ў мяне смеласці хапае вымавіць такое слово, мне так спакойна становіцца, так лёгка. Значыць, зноў чараўніцтва адбываецца. Правільна! Здорово! Ой, якія вы ў мяне разумнікі! Дзядуля Дабрадзей, а можа, зараз мультфільм паглядзім? Ну, калі ласка, дзядулечка. З вялікім задавальненнем пагляджу яго разам з вамі. Куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі нас у добрую казку. Ось. Цікавы мультфільм! Ага. Дзякую, куфэрачак. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.